Пятница, шмат адбылося ўсяго за гэты тыдзень на інфармацыйным поле. Телеграм-каналы не давалі спакою рэдактару Савецкай Беларусі. І ўжо зараз, каб супакоіць Дмітрыя Жука, у нас з'явіўся блогер Нехта. Прывітанне. Добры дзень. Будзеш супакойваць? Ну, хацелася б, каб дзякуючы телеграм-каналам жылі лепш. Давайте паспрабуем. Мы пачынаем. Усё больш недахопаў у краіне, бо не ўсё, што трэба бачыць кіраўнік краіны. Напэўна, Лукашэнка губляе зрок. Што трапляе ў фокус недабачлівага Лукашэнкі, а што не, распавядзе Вольга Старасціна. Высока сядзіць, далёка глядзіць кіраўнік нашай краіны. Аднак таго, што блізка, не надта бачыць, але хавае гэта. Акуляры часта ляжаць ля Александра Лукашэнкі. Ён нават іх надзяваў падчас прэс-канферэнцыі. Але гэтыя кадры дзяржаўныя медыі выразалі, каб не паказваць, што Лукашэнка недабачлівы. Я прачытаў даклад і вернул яго прэм'ер-міністру. Вы мне больш не пішыце эти даклады, вы просто теряеце время. Надо две строчки. Ці значыць гэта, што цяпер у два радкі будуць выдаваць і кніжкі, і артыкулы ў газетах, каб Лукашэнка асіліў. А выказвацца пра вынікі кіравання Лукашэнкі таксама двума сказамі. Адсутствие результатов. Адсутствие результатов. Нужно все вовремя делать. Смелости набираться, вовремя уходить. Так, чтобы очень, так не очень, я бы сказал. Поэтому производства сильно не разгоняются, зарплаты сильно больших нет. Надо две строчки. Рост цен, деноминация. Цены растут, зарплаты на месте. Але можна не хвалявацца. Са здароўем кіраўніка краіны ўсё будзе добра. Бо не проста добры, а звыш добры медычны цэнтр для дзяржаўных чыноўнікаў пабудавалі ў Ждановічах. А ў ім забраняванымі дзвярыма палату для Лукашэнкі. Ні вас, ні нас туды не дапусцяць. Але будаўнікі падзяліліся з блогерам Нехта фотаздымкамі. ВІП-палата – гэта цэлыя палаты, больш за 100 квадратных метраў. Тры пакоі, гардэробная, купальня і прыбіральня. Залатая не колерам, але коштам сантэхніка. Два сталы для паседжанняў, каб народ думаў, што кіраўнік на працоўным месцы. І пакой з двухспальным ложкам. Аднаму хвораму двухспальны, а іншым спальнае месца ў праходзе. У найлепшым выпадку. А гэта пацыентку з пераломам таза на брызентавых насілках у кампаніі яшчэ 5 пацыентаў перавозяць з дзяржынскай больніцы ў абласную і назад. Па ў дзяржынскай няма апарата камп'ютарнай тамаграфіі. У Барысаве не тое, што ў шпіталь трапіць, а нават каб на прыём да доктара запісацца. Людзі займаюць чаргу а 4:30. Але навошта нам медыцына, калі ў нас ёсць спорт? Гэтак для хуткай дапамогі на дарогах няма адмысловай паласы. Затое такая з'явіцца для аўтаў, якія будуць абслугоўваць еўрапейскія гульні. А калі нехта праедзецца па ёй, атрымае штраф. Паводле дэкрэту Лукашэнкі яшчэ большае пакаранне пагражае таму, хто ў дні гульняў запусціць дрон ці захоча зладзіць акцыю пратэсту. Гульні ад беларусаў будуць абараняць сілавікі з усёй краіны на чале з міністрам Шуневічам, які доказаў сілу свайго ведамства, абараняючы скульптуру гарадавога. Мабыць, з міліцыі няма працы, таму гэта і праходзіць. Усё жастачайся і жастачайся, як прэзідэнт кажа. Думаю, это ўжо чрезмерна сільная мера. Да зачем это? Ну, им постоянно свой нос куда не надо. Все, дайте за свободу. Хто беларусаў абароніць ні ў гэтым дэкрэце, ні ў іншых не ўдакладняюць. Вольга Старасціна, Суб'ектыў, Белсат. На атрымоўцы лідовыя палацы і палаты, я вось агаварыўся, выратаюць там усім жыццё. А лядовыя палаты – гэта вельмі добрая ідэя, калі б там яшчэ клюшкай можна было ездзіць. Тым часам, вось сёння Лукашэнка пабываў у Курапатах, і ведаеш што? Што? Туй. У Курапатах не хапае туяў. А, вось чаго. Думалася крыжоў. Ён жа казаў не трывожыць, не чапаць там гэтых памерлых, адчапіцеся, а тут туй трэба. Ну вось любіць кіраўнік краіны туй. У аэрапорце таксама ось падчас гэтай узлётнай паласы туй. Дарэчы, не толькі ён, яшчэ віцэ-прэм'ер Владзімір Дворнік таксама любіў туямі. Яго за гэта таксама далі адну мянушку. Не буду агучваць тут у студыі. Ну, а Лукашэнку, напрыклад, можна было даць мянушку ось па-расейску «Властелін туй».
Властелин той. Ну, а є ще і престолов. Бо він уладар трону. Вже там Коля, гэта ўжо іншая сюжэтная лінія. Так само ён назваў сёння галоўную фішку Беларусі. І не гэта ніякі не добры ўзровень жыцця, не задаволенасць уладамі, гэта добраўпарадкаванне. Гэта наша фішка, хто б сюды не прыязджаў, усе ахаюць, як добра прырода добрая. Але трэба жыць з ёй у згодзе, трэба ўпрыгожваць, удасканальваць. Карацей, яшчэ ў лес. А кароўнікі добраўпарадкавалі, ну, гэта ж таксама частка прыроды, у прынцыпе. Ось, яшчэ одна фішка Беларусі, ось ён не назваў, ад беларусаў мала што залежыць. Ось, напрыклад, АЭС будуюць за 10 мільярдаў долараў у крэдыт. Ніхто не запытаўся ў беларусаў, ці трэба нам тая АЭС. Ну і ось не пытаецца і міністр спорту і турызму. Сергей Кавальчук сказаў, пасля Астравецкай АЭС, яшчэ, якая будзе здадзена ў 2021 годзе, Слонім стаіць першы ў пабудове ў чарзе на пабудову лядовага палацу. Ось яшчэ адзін лядовы палац. А можа лепш шпіталь лядовы пабудаваць? А ў людзей хто-небудзь запытаў? Не, а навошта? І вось Лідія Ярмошына гэта ўсё бачыць. І таму кажа, што яна не вытрымлівае проста такіх заяваў. У мяне такое ўражанне, што яна ўвогуле сваімі дзеяннямі хоча рэвалюцыю зрабіць сапраўдную, таму што інакш як рэвалюцыйнымі гэтыя дзеянні не назавеш. Прапанавала. Так, у Беларусі ніколі не выбіралі мэраў, нават не называлі мэрамі, а старшыня быў выканкаму, таму што мэраў выбіраюць. Вось. І яна сказала сёння, што варта. Выбіралі, праўда, гэта было вельмі так даўно, хіба што ты, Сцёпа, яшчэ не нарадзіўся, а я хацеў. Лідзія Ярмошына даволі сталага ўзросту, яна памятае, як гэта і вось. Захацелася ёй у маладосць, можна сказаць так. І сказала, калі это сработает, вось бачыш, можа не спрацаваць. Я так разумею. Ну, калі яна будзе падлічваць галасы, то хіба што не сработает. А яшчэ другі варыянт, калі Лукашэнка скажа, што не трэба, таксама не спрацавала, ну, мы пыталіся, ну, скажаш. Мы там прапаноўвалі некаторыя даты, там 7 лістапада, там яшчэ што. Тут Лукашэнка не пагадзіўся, а там не пагадзілася Ярмошына. Ну, такая гульня. На дзень народзінаў. Ну, а між тым ёсць і навіны, якія на першы погляд падаюцца нецікавымі або будзённымі, аднак пры больш дэталёвым разглядзе аказваюцца нават пазітыўнымі. Пра тое, чаго на гэтым тыдні чамусьці не заўважыла дзяржаўнае тэлебачанне, распавядзем у нашай даволі рэдкай рубрыцы «Суб'ектыўнае грамадства». Тое, чаго вы гэтак доўга чакалі, збылося. Нарэшце Беларусь падпісала пагадненне аб безвізавым рэжыме з Федэрацыяй Saint Kitts і Nevis. Глубінны ответ. Спяшайцеся наведаць, пакуль лавачку не прыкрылі. Кошт квіткоў у адзін бок усяго 3 па 500, што праўда давядзецца зрабіць перасадку ў Маскве, а потым у Маямі. Агульны час у дарозе 51 гадзіна. Вы прасілі новую сімволіку? Вы атрымалі новую сімволіку? Бела-сіва-вусаты партрэт. Цяпер нароўні з дзяржаўным гербам і сцягам Рэспублікі Беларусь. Пакуль што толькі на Мастоўшчыне, але распаўсюджваецца гэты вірус дакладна хутка. Пагаворваюць, што неўзабаве змены могуць закрануць і гімн. На сцяне партрэт вісіт і ушамі шывіт. В нашай школе. У Акадэміі МУЗ хлопец здзейсніў спробу суіцыду. У чым жа пазітыў, запытаецеся вы? Міністр Шуневіч мае адказ. Скажу статістику. 10 лет назад в 10 раз суіцидов было больше, чем сестры на труде. Это не то, что я там что-то чем-то хвастаюсь. Я привожу вам статистику, вы можете анализировать и интерпретировать, как вам будет угодно. Аднак лепш усё ж не інтэрпрэтаваць. Уведзены шмат гадоў таму, раздзельны збор смецця пачаў нарэшце прыносіць плён. Цяпер айчыныя настаўнікі могуць не пераймацца планамі для збору адкідаў ПВХ, макулатуры і шклабою. Дастаткова проста даведацца, дзе знаходзіцца бліжэйшы кантэйнер для паасобнага збору смецця, захапіць сабой торбу, ды, як кажуць, узяцца за справу. Бо раздзельны збор смецця – гэта не якая там небудзь цывілізаваная заходняя тэхналогія, а самае, што не на ёсць дапамога айчынным настаўнікам. Тут, як кажуць, і авечкі цэлыя, і ваўкі сытыя. Ну, ці дакладней, і прэмія ёсць, і дзяцей прымушаць не трэба. Перестань араць. Ну, Віталь, вось пра еўрапейскія гульні ў нас было сёння і будзе, таму што, як сказаў Лукашэнка, уся краіна гэтым будзе жыць. А таксама калісьці Лукашэнка сказаў нешта пра экалогію, там пра адмову ад пластыка казаў. І вось глядзі, для сталовай еўрапейскіх гульняў закупяць 800 тысяч камплектаў пластыкавых відэльцаў, ножыкаў, сталовых, чайных лыжак, амаль 2 мільёны пластыкавых талерак і 1,5 мільёна шклянак. Так... Ну, пакажам, як мы сустракаем гасцей з пластыка. Праз пластыкавых. Атрымоўваецца, Лукашэнка супраць
супраць сабе самога пайшоў. Чым толькі не ахвяруеш, нават супраць сябе пойдзеш, каб гасцям дагадзіць. А за што люблю беларускія навіны? Вось за такое. Вось на ферме в Драгічынскім раёне кантралёры ўвідзелі многа навоза. То ж колькі там гною павінна было быць, каб гэта сталася навіной. Многа. Яшчэ напрыканцы красавіка, а пасля крытыкі Лукашэнкі завялі 15 крымінальных справаў вось за гэтыя забруджаныя гноем фермы, дзе там гэтыя каровы. Вось, калі памятаеш, а тут пытанне, чаму 15 крымінальных справаў, калі кароўнікаў там было 1300. Так. Хіба што ўсе гэтыя 15 асобаў, ці можа крышачку больш, нагадзілі паўсюль, аб'ехалі ўсю Беларусь і не навілі парадак. А ўвогуле адна асоба так абгадзіла ўсю Беларусь, я не буду называць якая. Глядзі, вось тыповы беларускі здымак. Вуліца Камсамольская, якую клалі некалькі там мільёнаў даляраў у Менску. І вось такія, глядзі, нібыта ўезд забаронены, але калі ўсё ж такі можна, то аднабаковы рух. Але ўлічвайце, што гэта дваравая тэрыторыя, но ўвогуле праезд увогуле забаронены. Ну калі праехаў, усё ж такі ведаю, там тупік. Ну я думаю, што тут варта разбіраць у аўташколах вось такія прыклады. Это а што рабіць? Пра Беларусь таксама, глядзі, усё ж такі не глядзіш на ўсё, у выніку атрымліваецца забаронена. Тупік. Тупік і забарона. Глядзі, які цудоўны прайшоў конкурс. Вось такі конкурсы на нейкіх вяселлях. Аб абласном конкурсе майстерства сярэдзі работнікаў па іскусственнаму асемененню сельскахазяйственных жывотных, воспроизводству стады і племенной рабоце. Хіба ў якой племенной рабоце? Это што за цікавая Хіба ў якой краіне яшчэ ёсць такія конкурсы? Мне вось проста цікава. Ну і глядзі, як думаюць геніі дызайну, заўважыла Еўрарадыё. Глядзі, СБ Беларусь сёння і Белта. Ну вось навошта адрозніваюцца, у прынцыпе. Я вось падумаў, што, а навошта адрозніваюцца дзяржаўныя тэлеканалы? Вось глядзі, БТ, СТВ, УНТ, там жа ўсё адно і тое ж. Адзін Лукашэнка, там усё добра. Навошта ўвогуле ім розныя графікі, розныя... Ну вось так можна прымяніць, у прынцыпе, да ўсяго. Ну што ж, такія вот у нас навіны і такія тэлеканалы, IT-тэхналогіі, можна сказаць, так? Дзякуй вялікі Сёпа за тое, што прыйшоў журналіст Сцяпан Святлоў, блогер нехта быў у нашай студыі, і зараз перадаю слову яму, каб ён сказаў вам на развітанне яшчэ пару слоў. Так, бо мы не сканчаем, бо IT-тэхналогіі перад еўрапейскімі гульнямі яшчэ больш важныя, таму што яны запаўняюць увесь Менск. Пра адну з найноўшых такіх распрацовак Марыя Арцыбашава. Хіба ўсім у дзяцінстве падабалася збіраць прыгожыя налепкі і клеіць іх у альбомы. Гэта было цэлае хобі. Пакаленне вырасла, і для некаторых гэтае хобі ператварылася ў працу. У падземных пераходах сталіцы IT-краіны на сцены лепяцца, плёнкі пад мармур зрываюцца і зноў лепяцца. Чым не праца мары? Хутка ў Менску адбудуцца другія еўрапейскія гульні. Чакаюць вялікага наплыву турыстаў. Але замест вадкакрышталічных дысплеяў паўсюль гасцей сустрэне вось такая безгустоўнасць. Што ж пра гэткае здабленне сцена ў пераходах думаюць мінчукі? Плёнка. Гэта не вельмі экалагічна, але, ну і таксама на мой густ гэта не прыгожа. Я думаю, што гэта смотрыцца некрасіва і хуже выглядзіць горад. Хотелось бы более что-то эстетичное, чтобы придумали. Эстетически неприятно эти наклейки, понятное дело, но это намного лучше, чем здесь было бы просто некрасиво разрисовано граффити, и у нас было бы так же неаккуратно, как во многих крупных городах Европы. Одни гады испортили мрамор, а вторые такие же наклеили. Паводле работніка эксплуатацыі метро, гэта ўсё не ад вялікага розуму робіцца. Проста знайсці адпаведнае колерам месца нараджэння мармуру вельмі складана. Пагатоў яго трэба мала, але за недасяжныя кошты. Як бы мы ні называлі сябе часткай Еўропы, не імкнуліся да прагрэсіўнасці, а на лёс саўка схаваць нікуды не можам. І змываць яго давядзецца яшчэ не адзін год. Марыя Арцыбашева, Суб'ектыў, Белсат.